З часоў Савецкага Саюза ў 60-х гадах мінулага стагоддзя пачалася гісторыя залатой шайбы. Турнір заваяваў вялікую любоў мільёнаў хлопчыкаў і дзяўчынак, выгадаў знакамітых хакеістаў. А ў 1997 годзе быў адроджаны на тэрыторыі нашай краіны і праводзіцца на прызы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Пастаянна праводзіцца турнір і ў Шклове. Спачатку ён праходзіў каля Катку, дзіцячай юнацкай спартыўнай школы, а з увядзеннем лядовай арэны ён набыў новае дыханне. У гэтым годзе раённы этап залатой шайбы прайшоў 12 і 13 снежня. Арганізатарамі яго выступілі аддзел адукацыі, спорту і турызму райвыканкама, Цэнтр фізкультурна-аздараўленчай работы з насельніцтвам Шкловскага района, районный комитет БРСМ. Это первый этап соревнований, то есть районные соревнования. У нас, как заведено, город разбит на 3 района, которые защищают школы наши. Это 1-я гимназия и 4-я школа. Соревнования проводятся по 2 возрастным группам в этом году. Это 2005-2006 год сегодня. И завтра будут встречаться ребята 2003-2004 года, уже постарше. 19-20 уже на базе ледового нашего будет проходить второй этап соревнований. Это финальные областные соревнования, где будет встречаться 4 команды. Это команда в дивизионе А. Это команда Бобруйска, команда Могилевского района, команда Горок и шкловские наши ребята. Кожная команда хотела атрымаць перамогу, а таму і гульня атрымалася насычанай, відавочнай і поўнай уражанняў. Команды пераможцы атрымалі ўзнагароду кубкі ад сфар з насельніцтвам Шкловскага района, лепшыя гульцы падарункі ад раённага камітэта БРСМ. І цяпер зборную каманду Шкловскага района чакае абласны этап спаборніцтваў «Залатая шайба», які пройдзе з 19 па 20 снежня у нашым горадзе.